FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 5 гадоў, фактычна вот роўненька 5 гадоў мінула з таго часу, як у Мінску прайшоў першы занятак курсаў «Мова нанова». 5 гадоў за гэты час 177, здаецца, калі не памыляюся, заняткаў гэтых моўных прайшло толькі ў Мінску, а яшчэ моўныя курсы пашырыліся фактычна на ўсю Беларусь. У шмат дзе ў якіх гарадах адкрыліся моўныя курсы. С заснавальнікам, ініцыятарам правядзення моўных курсаў Глебам Лабадзенкам мы сёння і пагаворым у эфіры пра вынікі 5гадовага жыцця. Вітаю ўсіх гледачоў, слухачоў з Міцера. Ну і віншую вось гэтым, можна сказаць, сталым жыццём. 5 гадоў мінула. Ну так, это прикол у тым, што мы толькі месяц таму зразумелі, што будзе вось гэтая дата. Я ўжо нават запланаваў заняткі пэўныя там на студзень, у мяне заўсёды на 2 месяцы наперад расклад ёсць. І тут дзе-то мне хтосьці спасылку з Вікіпедыі скідывае, што там 13 студзеня 2014 года адбыліся першыя заняткі. Я думаю, о, так круглая дата, ну паўкруглая, правда, 5 гадоў. Я ўжо на курсах кажу, слухайце, ну ўжо не знаю, ну трэба Вольского запрашаць, ужо 5 гадоў усё-такі ж дата нейкая. І запрасілі Вольского. Ага. Ну, то есть, калі вот круглая, там, ці паўкруглая дата, запрашай Вольска. Не ведаеш, як азначыць, запрашай Вольска. Ну, просто гэта, ну, бадай, найвялікшы падарунак для слухачоў нашых курсаў. Ну, ёсць некалькі артыстаў, якія заўсёды зрываюць авацыі. Ну, то Лявон Вольскі, Зміцер Васюшкевіч, Ігор Варашкевіч. І яны ўсе перыядычна, дзякуй ім вялікі, бываюць у нас на курсах. І таму вот зараз якраз я падумаў, што такі выступ Лявона Вольскага гэта добры падарунак на паўюбілей. Глеб, калі ўжо ўсё ж такі там адзначаем дату, юбілей, то звычайна ў такія дні вяртаюцца крыху ў гісторыю. Давай вось і мы так зазірнем у гісторыю і прыгадаем, а вот з чаго ўсё пачалося? Як это было? Сядзеў такі Глеб Лабадзенка, думаў, а чым бы гэта мне заняцца? Чым бы это, можа быць, так вот укалоць беларускую ўладу, сказаць, што нейкая ваша мягкая лібералізацыя? Вот вам, а вы ўсё пра палітыку. Вот вам только ўсё пра палітыку, апазіцыю прыплятаць. Ужо даўно нармальныя людзі беларускую мову ні з палітыкай, ні з апазіцыяй не звязваюць. Таму што ці ёсць палітыка і апазіцыя, гэта яшчэ пытанне, а беларуская мова ёсць. І тут ніякіх пытанняў ужо быць не можа. І тысячы гадоў была. Калі заўсёды будзе. Але вот ўсё ж такі вот раскажам пра тое, як нарадзілася ідэя курсы стварыць. Ну, тут трэба сказаць не толькі я, у мяне ёсць каляжанка Алеся Літвіноўская. Найперш яна філолог. Ведаеце, з нас дваіх. А потым ужо. З нас дваіх яна разумная, я вясёлы. І калі б не яна, то канечне асновы курсаў філалагічнай быць бы не магло, бо я з адукацыяй журналіст, а это тое ж самае, што ніхто, што чалавек без адукацыі. Вот дзякуй вам на добрым слове. Троху умею, як бы па-беларуску, так, але ж ясна, што калі там людзі пачынаюць нейкія нюансы, правілы пытацца, то ну Алеся толькі можа на ўсе гэты нюансы адказаць. І таму, канешне, яна адказвае на курсах менавіта за моўны бок, каб усё было правільна. Ну, я так разумею, вот для того, каб курсы былі не толькі адукавалі, але і былі весёлыя, вот тут вот ты, чалавек як весёлы, і прыдумаў такую фішку. Так, ведаеце, пра анекдот пра зампаліта. Рот закрыў, працоўнае месца прыбранае. Вось это часткова можна і пра журналіста, людзей, такіх прафесій, можна сказаць. Калі мы з Алесяй прыдумлялі, якімі павінны быць гэтыя курсы, бо да гэтага мы былі запрошаныя выкладаць на іншых курсах беларускай мовы, і калі нас адтуль папрасілі, нашы паслугі больш не былі патрэбныя, то мы паговорылі, а чаго нам не працягваць? Глядзі, як бы мы прыдумалі начынне. Мы зрабілі рэч, якая карыстаецца попытам, бо людзі галасуюць нагамі. От калі мы думаем рабіць курсы там далей, ну 5 гадоў ўсё-такі ўжо, колькі на этой морды я пра сябе можна глядзець, так? І вот мы летам гаворым з Алесяй, а можа хопіць ужо 150 заняткаў прайшло ўжо, мы так людзям, напэўна, надакучылі. Бабах, прыходзіць верасень, зноўку 150 чалавек прыходзіць на курсы. От як іх узяць і падвесці? Так што мы, калі пачыналі, мы паставілі задачу не так, як у школе, не так, як ва ўніверсітэце, ніякіх настаўнікаў з чырвонай асадкай
быць не павінна, хатняе заданне мы таксама не даем, але гэта не проста балаган, все-таки гэта моўныя курсы. І самыя прыемныя водгукі для мяне зараз на Фейсбуку былі водгукі людзей, якія, дзякуючы курсам, пачалі размаўляць па-беларуску. Нарадзіліся дзеці ў слухачоў курсаў, і яны гэтых дзяцей гадуюць па-беларуску. Можна сказаць, што вы там другія бацькі. На курсах узнікліся, я не буду называць імёны, узніклі сямейныя пары на курсах, разумееце? Нават некаторыя вядомыя людзі, якія сёння вядомыя як сямейная пара, ледзьве не на курсах пазнаёміць, не буду называць ужо імёны, тут здагадацца можна. Але гэта вельмі прыемныя вынікі, таму што я не люблю там нейкія лічбы, там штосьці там пафасныя словы, але от калі я бачу, што людзі канкрэтна пачынаюць размаўляць па-беларуску, дзяцей гадаваць, гэта для гэтага ўсё і рабілася. Тым не менш, на каго перш за ўсё былі скіраваныя гэтыя курсы? Той, хто увогуле не ведаў беларускай мовы і так дзе-то там краем вуха чуў і пацікавіўся, ці тыя, хто ведаў, але вырашыў удосканаліцца, ці тыя, хто ведаў, але і нават, можа, добра гаварыў так дзесьці там дома, у маладосці. У маладосці, а тут баяўся где-то у краме, у горадзе, на людзях слова па-беларуску сказаць, і каб разняволіцца пайшоў на вот курсы. глядзіце, мы з Алесей ведзем аднайменную перадачу на Белсаце, якая называецца «Мова на нова», выходзіць кожную нядзелю, штотыдзень, і там мы заўсёды ў пачатку гаворым, што гэта курсы «Мова на нова», курсы беларускай мовы для беларусаў. Канечне, калі чалавек, напрыклад, замежнік, ці ён сюды пераехаў, яму будзе цяжка, бо мы сыходзім з таго, што кожны беларус ведае беларускую мову. Толькі, як вы правильно сказали, хтосьці забыў, хтосьці камусьці трэба асвяжыць, і зрэшты сама назва курсу «Мова на нова», яна як бы павінна зняць пэўныя комплексы, таму што вось на перапісы насельніцтва людзі масава пазначаюць беларускую мову роднай. А дзе яны ўсе хаваюцца? Дзе гэты там 60 ці 70%? Дзе яны хаваюцца? Чаму іх на дварэ не чуваць? Таму што ў людзей ёсць пэўныя комплекс вины перад беларускай мовай. Як бы так вот мы на ёй не гаворым, але мы яе лічым роднай, мы яе нават вот плюсик на перапісу паставім. І гэтыя людзі, яны гатовыя зрабіць крок у бок беларускай мовы, просто яны не маюць простага нейкага элементарнага механізма. От каб я прыйшоў, а вы мне ўсё зрабіце. Это ж наша любимая нацыянальная забава. От каб мне хтосьці зрабіў. От беларусу гавораць, слухай, трэба, каб ты беларускую мову падцягнуў. А я падцягнуў, толькі от хто б за мяне ўсё от арганізаваў, каб я толькі от сядзеў і падцягваў. А вот, калі ласка. Ну да. Я адразу з гэтай нагоды вот чамусьці прыгадаў, вот я, калі ты ведаеш, там часам парламенцкім журналістам працую, і пераважная большасць дэпутатаў, ад іх я чую, калі вот звяртаюся да іх па-беларуску: ой, боже мой, як прыгожа. А я ж вучыўся ў беларускамоўнай школе, але з таго часу забыўся, бо практыкі няма. А я вот саромеюся, а ў мяне словарны запас малы, а я вот не вельмі часта, і вот такой. Вот там трэба курсы вам. Мы здымаем псуту за некалькі сеансаў. Ведаеш, это робіць вот так, згіння чыстая, пайдзі прападзі, згіння чыстая, пайдзі прападзі. Таму што сапраўды мы нават ужо праводзілі некалькі апытанак на тэму, чаму вы не гаворыце па-беларуску. Зборнік адмазак можна вось 10 сантиметраў таўшчынёй скласці. Самая першая адмазка гэта тое, што я не хочу делать ошибки в этом прекрасном языке. Лучше, знаете, по-русски без ошибок, чем по-беларуску с ошибками. Без проблем увогуле. Я ніколі не тыкаю людзей, якія робяць памылкі ў беларускай мове. От піша нехта ў Фейсбуку, ці тэлефануе там нехта, ці хтосьці на курсах падымаецца гаворыць. А як пачаць размаўляць, як вярнуцца да беларускай мовы, не робячы памылкі? У нас все, ведаеце, ідэалісты. От калі гаварыць, то толькі як Купала і Колас. Не, я ж беларус, я ж ідэальны чалавек, а з памылкамі я не згодны. Мне вось гэта логіка не падабаецца. Гэта першая адмазка, што я не гавару, бо я буду гаварыць з памылкамі. Другая адмазка, што я з рускамоўнай сям'і, ну вот неяк так павялося. Я кажу, без праблемаў, я таксама, што далей? І што далей? І трэцяя памылка, мне няма з кім гаварыць. Это значыцца, што ты ўсіх паважаеш больш, чым сябе. Што ты заходзіш у краму, і прадавачку паважаеш больш, чым сябе. Заходзіш у маршрутку, і кіроўцу паважаеш больш, чым сябе. Паважаць усіх это не дрэнна, але менавіта самапавагі нам, беларусам, і не хапае. От сам дыванком расцялюся проста, вот абы б госця на ложак пакласці, а сам пад лаўкай лягу, да? Вось гэтага нам і не хапае. І ў плане мова тое самае. Ну, прыходзіць да мяне там сантэхнік ці электрык. Я з ім па-беларуску, я не бачыў негатыўных рэакцый за апошнія там 4 ці 5 ці колькі гадоў. Вот раней вот недалёкія людзі там пачыналі казаць там бнефавец, там адшчапенец, там бандеравец і так далей. Зараз ужо няма. І вот эта рэакцыя, такое умилення. Ой, як прыгожа слухаць, і я б хацеў бы гаварыць. Дык бяры і гавары, хто цябе трымае. Да, дарэчы, у мяне недавно такая ж самая ситуация была ў ліфте.
тое ж самае. Мне так падабаецца, і я спрабавала, але нешта не получылася, і вот на гэтым і Давайте ўсім спасылку на сайт Мова на Нова Бай. Значыцца, больш за 170 бясплатных заняткаў па беларускай мове там выкладзена ў адкрыты доступ. Для тых, хто не можа хадзіць, апошнія гады 2 мы здымаем усе менскія заняткі на відэа. Калі ласачка, уключыце дзесьці фонам, ці ў дарозе, ці што-то можна слухаць проста. Это вот тое ж самае, што аўдыакніга. Слухаючы аўдыакнігі, можна і слоўнікавы запас сабе вярнуць, і вымаўленне сабе паставіць. Бо, ведаеце, калі чалавек глядзіць на слова «снег», дык ён і чытае «снег». А адкуль жа ён даведаецца, што трэба «снег» казаць і «сцяг». Вот што. І таму я раю ўсім заходзіць. Пагатоў, у нас часта на курсах бываюць унікальныя госці. Напрыклад, малодшы сын Якуба Коласа, Міхась Міцкевіч, тройчы ўжо быў госцем у нас на курсах. Мы это ўсё на відэа здымаем, выкладаем бясплатна на наш сайт. Толькі яго паслухаўшы, ўжо нешта перавернецца ў чалавека. А я ўжо не кажу пра Вольскага, Войцюшкевіча, Варашкевіча. Гэта Вольскі, Варашкевіч, Войцюшкевіч, это людзі, ад якіх проста флюіды беларускай мовы сыходзяць. І гэта проста перадаецца вот паветрана-кропельным шляхам. Я вот не ведаю, як можна схадзіць 3 разы на канцэрт Вольскага і не стаць і не загаварыць па-беларуску. І не стаць беларускім беларусам. Правда. Вось гэта вот як ты там показывал, вот. Згине чистая, пойди пропади. Да, вот сколько миллионов людей уже вот потрапили под гэтае ваше вызваленчыя ідеі? Слухай, ну калі сур'ёзна казаць, то за апошнія 5 гадоў, што дзейнічаюць курсы, конечно, это не наша і не толькі наша заслуга, скажем так, але сітуацыя з беларускай мовай прыкметна ў грамадстве памянялася. Праз курсы прайшло адносна насельніцтва нашай вялікай еўрапейскай краіны не так шмат людзей. Там приблизна 3500 чалавек прайшло праз курсы. На сённяшні дзень курсы дзейнічаюць стала ў 17 гарадах у Беларусі, яшчэ ў некалькіх гарадах яны раз-пораз, як гурток адбываюцца. І дзе-нідзе беларусы замежжа збіраюцца на курсы. Напрыклад, у Таронта людзі там збіраліся на курсы, вось у Нью-Йорку, я ведаю, плануюць таксама рабіць. Але сітуацыя ў грамадстве памянялася. Ведаеце, вот самы яркі прыклад гэта бізнес, калі ідзе да беларускай мовы. Вот это ўсе крамы з беларускімі шыльдамі. Вот ведаеце, некаторыя зануды гавораць: "Ну это толькі шыльда, это толькі шыльду павесілі, каб там камусьці спадабацца". Класна, зашибісь, хай усе вешаюць шыльды, каб спадабацца. Калі на таварах пачынаюць там беларускамоўныя бренды писать, так? Зноўку ж некаторыя зануды кажуць: ну вот, бренд по-беларуску, все астатняе по-руску. А учора і бренда по-беларуску не было. Так не ўсё, не ўсё ж адразу, не можаш все, каб было за адзін дзень. І бізнес ніводнай капейкі не выдаткуе, калі не будзе лічыць гэта мэтазгодным. Раз яны робяць крокі ў бок беларускай мовы, значыцца, яны адказваюць на запыт рынка. Значыцца, яны бачаць, што это робіцца модным, папулярным, там беларуская мова на слыху, як бы так буйныя сеткі заправак і крамаў ідуць да гэтага. Мяне гэты працэс вельмі цешыць. Ну, вельмі радыя. Улады як ставяцца вот ўсё ж таки да гэтых курсаў? Ніяк. Слава Богу, ніяк. Ведаеце, вельмі часта пытаюцца там ці з курсамі, ці з іншымі справамі, там, ці памагаюць вам, там, ці штосьці. У нашай сітуацыі вельмі часта добра ўжо тое, што не заўважаюць. Вось так. Так што як бы у нас ніякіх такіх прамых дачыненняў з уладамі ў прынцыпе няма, таму што наша сацыяльна-культурная установа, яна дзейнічае ў межах закону абсалютна, з рэгістрацыяй дзяржаўнай, з рахункам у банку, як бы з афармленнем там папераў усіх неадходных, там і дэкларацыі падаем, колькі нам грошай ахвяравалі. Вось. Так што тут як бы няма да чаго дачапіцца і, дзякуй Богу, не дачаплююцца. Мы перарвемся на кароткую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У нас в гасцях Глеб Лабадзенко. Гаворым пра 5 гадоў жыцця курсаў «Мова на нова». Слухайце і глядзіце, мы хутка вернемся. Калі я достану грошы, гэты танец будзе наш апошні. А калі я достану грошы і набуду твае слёзы, мне сур'ёзна зробіцца сур'ёзна.
Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Падчас прызначэння новага беларускага амбасадара ў Літву Валерыя Барановскага Александр Лукашенко абрынуўся на Літву, якая не хоча прызнаваць беларускую атамную станцыю. Калі Літва не хоча будаваць дачыненні, то варта адмовіцца ад незразуменых патрабаванняў ад атамнай станцыі і працаваць з яе суседзямі, з портамі ў Латвіі і ва ўкраіне, заявіў Лукашенко, цытую, гэта нейкая бязглуздзіца, навошта намотваць гэтую атамную станцыю? Што меў на ўвазе беларускі кіраўнік, калі гаварыў фразу пра намотку станцыі, пакуль невядома. Насцю Рыбку дэпартуюць з Таіланда ў Беларусь, а яе трэнера Алекса Ліслі ў Расію. Адпаведна, такое рашэнне прыняў суд у Паттайі. Асуджаныя атрымалі умоўны тэрмін зняволення за прадастаўленне паслуг сексуальнага характару, а таксама рэальны тэрмін у 9 месяцаў, якія ўжо адсядзелі у таіландскай турме. Яны былі затрыманыя, нагадаю, у лютым 2018-го, а ўвогуле дзяўчына з Бабруйска, якая жыве ў Маскве, стала вядомая пасля таго, як міжволі раскрыла сувязь расійскага алігарха Олега Дерипаски з віцэ-прэм'ерам Расійскай Федэрацыі Сергеем Прыходзькам. У гучным судзе пастаўленая кропка. Верховны суд пакінуў без зменаў прысуд камандзіру роты Александра Коржыча і ягонаму старшыне. Такім чынам, Павел Сукавенко атрымаў 6 гадоў пазбаўлення волі, а Артур Вірбал 4, у іх забаляраныя таксама і вайсковыя званні. Такім чынам, прыгавор суда зацверджаны, ён набыў законную сілу. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І мы працягваем нашу размову з Глебам Лабадзенкам, заснавальнікам, сузаснавальнікам курсаў «Мова на нова». Бо, як ужо Глеб сказаў, яго кампаньён, сузаснавальнік, сябра, розум, а ён прыгажосць усёй гэтай кампаніі, Алеся Літвіноўская. Глеб, ну, ты ўжо расказаў нам пра тое, што больш за 3,5 тысячы чалавек прайшлі за 5 гадоў праз моўныя курсы. Яны, курсы гэтыя адкрыліся ў 17 гарадах Беларусі. Планы? Дай Бог утрымаць тую гаспадарку, якую цяпер маем. Таму што я ў гэтыя дні, ведаеце, не столькі пра нейкую тут круглую дату думаў, я думаў, як мне арэнду заплаціць у рэгіянальных гарадах нашых. Таму што у нас ёсць падпіска на дзейнасць нашых курсаў на сайце tlk.org. Так праект называецца «Дзейнасць курсаў «Мова на нова». І спасылка ёсць на галоўнай старонцы нашага сайта «Мова на нова бай». І некалькі месяцаў гэта падпіска была неактыўная, таму што папярэдні банк закрыў усе электронныя кашалькі, і некалькі месяцаў гэта падпіска проста не было вядома, як грошы збіраць. І мы за гэты час збяднелі, у нас няма грошай зараз на рахунку, і вот ужо ў студзені нам трэба арэнду плаціць там у шэрагу рэгіянальных гарадоў. То ў кожным горадзе там 200-250 рублёў у месяц трэба заплаціць. І таму зараз я вось пра гэта думаю, мае планы арэнду неяк заплаціць. Я вельмі буду удзячны камусьці з нашых слухачоў і гледачоў, які далучацца да гэтага, на сайце tlk.org падтрымаюць, падпішуцца на наш праект. Падпіска — это калі ты уводзіш дадзеныя свае карткі, і кожны месяц з цябе спісваецца нейкая сума. 5 рублёў, 1 рубель, 10 рублёў. Ёсць людзі, которые 50 рублёў там ахвяроўвалі раней. Так што я буду удзячны. Таму, ведаеце, калі ўжо колькасць гарадоў перавысіла, скажем так, 15, то мы перасталі самі ініцыяваць гэты працэс. Таму што і так ужо курсы — гэта адна сетка, гэта вялікая каманда класных выкладчыкаў, гэта ў кожным горадзе найлепшыя людзі гэтага горада. Бо заўсёды студэнты ходзяць на выкладчыка, а не проста на курсы, нейкія абстрактныя курсы беларускай мовы. Не. І найбольш слухачоў заўсёды у больш харызматычных выкладчыкаў, я б так сказаў. Вось. Так што самім пашырацца ў нас у планах дакладна ўжо няма, таму што нават цяпер гэта ўжо такая добрая гаспадарка. Вось. А калі людзі будуць самі адкрываць недзе там гурткі ці курсы пад сцягам «Мова на нова», то мы заўсёды гэта вітаем. Мы даем усе нашыя матэрыялы, якія ў нас ёсць, але ўжо як бы арэнду самі плаціце, бо у нас няма ўжо магчымасці, у нас толькі гарадоў. Ну, вось вы думалі, што
такі летутеннік тут Глеб Лабадзенко, толькі лётае, бегае, мова на нова, ўсе справы, і нічога яго не хвалюе, як той матылёк, а тут на табе. Я просто стараюся заўсёды агучваць толькі аптымістычную інфармацыю. І пакуль у нас там эта подпіска дзейнічала, кожны месяц там прыходзіла пэўная сума, ну мы кожны месяц за аренду каля 400 евро павінны плаціць, ну калі ўжо лічбы называць, то зараз у нас на рахунку там 100 рублёў. І вот зараз я думаю, як мне за студзень заплаціць аренду у наших гарадах рэгіянальных. Ну не только каб я тут плакаўся ці штосьці, но просто я прашу памагчы, калі ў кагосьці ёсць такая магчымасць. Дарэчы, пра курсы ў рэгіёнах. Шмат я ведаю, хто ідзе, скажем, там на курсы, ну вот на пэўныя курсы, можа там новы чалавек, які даведаўся, што вот на гэтых курсах будзе сярод лектараў, ці як там это правильно у вас называецца, там Вольскі, напрыклад, ці там Варашкевіч, ці там нейкая там цікавая яшчэ там краязнаўца, ці яшчэ хто, ну такі вот запрошаны госць, заодно і выкладчык. А ў рэгіёнах як? Вот там, можа быць, сваіх і так ведаюць, на іх наглядзеліся, і яны тоже кажуць, а мы б вот хацелі б, да прыкладу, там вот якога-небудзь там Мальдзіса, там, ці яшчэ каго-небудзь. Ну, насамрэч, у нас вельмі шырока практыкуецца паездкі гасцей паміж рэгіёнамі і паездкі гасцей з Менска ў рэгіёны. Зноўку ж тут часам паўстаюць практычныя пытанні, бо калі ты чалавека кудысьці адпраўляеш, ты павінен дарогу яму аплаціць. Калі кожнаму аплаціць, ну, в 17 гарадах курсы дзейнічаюць. Вот нават аднаго госця адправу кожны горад, это ж трэба квіткі кампенсаваць, там ужо я не кажу там пра паліва, хаця б на аўтобус ці на цягнік. Вось як бы у што гэта ўсё упіраецца. І это просто зараз у мяне ўсё это круціцца ў галаве, таму што мы абмялелі трошачку. Вось. Але гэта шырока практыкуецца, і мы актыўна супрацоўнічаем з рознымі грамадскімі арганізацыямі, якія самі зацікаўленыя, напрыклад, сваіх чальцоў адпраўляць па нашых курсах, таму што мы даем аўдыторыю, дзе яны могуць прасунуць сваю ідэю. І насамрэч мы так і з экалагічнымі арганізацыямі працуем, і з праваабарончымі, там, і з гендернымі, і з самымі рознымі арганізацыямі. І, ну, напрыклад, у нас там недавно была тэма там сартавання смецця. Ведаеце, як гэта цікава? Я ўжо даўно там асобна пхаю бутэлькі, асобна пластык, але там столькі цікавінак. Альбо там у нас была недавно тэма, вот, супрацоўніцтва з экалагічнай арганізацыяй, кажаны. Во, прыйшоў до нас біолог Алексей Шпак і прынёс кажана з сабой жывога. Я ніколі ў жыцці не мог падумаць, што кажан гэта такая цікавая істота. Яна ж жыве, там ледзьве не як чалавек, это кажан. Усю зіму ён спіць, пры плюс 3 яго ў лядоўні трэба зімой трымаць, калі злавіў кажана, не выкідае яго на вуліцу, ў лядоўню засуне, да вясны там спаць будзе. І гэтак далей. Так што у нас як бы атрымліваецца яшчэ і так, што не май 100 рублёў, а май 100 сяброў. І вельмі часта у нас атрымліваецца пасылаць цікавых гасцей на нейкія курсы, таму што мы сябруем з многімі грамадскімі арганізацыямі. Прачытаў вось буквально днямі Андрэя Кіма, які напісаў, што вот на паказе беларускамоўнага фільма «Адзін дома» Александр Лукашанец, вот заўважыў я. А ці былі ў цябе такія выпадкі, калі ты не запрашаў нікога адмыслова, так глядзіш у зал і раптам бачыш, о, там вось такі вот чалавек сядзіць, ніхто б не падумаў, што сам ці сама яна сюды прыйшлі. Ну, бывало, ну, пару разоў, напрыклад, Ганна Канапацкая прыходзіла до нас вось слухачом на курсы, ну, без папярэджання, без аховы, і таму я вот таксама так, ну, быў здзіўлены пабачыць, думаю, няўжо ёй ёсць час, і наш сапраўды заняты чалавек. Вось, бывае так, што калі нейкі госць прыходзіць, то ён прыводзіць з сабой там нейкіх сяброў, і, ну, не буду называць прозвішчы, ну, да, там прыходзілі там нейкія людзі там з таго саюза пісачалей, я там некаторых людзей, напрыклад, бачыў. Вось, але фішка ў тым, што у нас дзверы адчынены. Мы ніколі нікога там не фейс-кантроль не праводзім, і калі чалавек там у нейкіх не тых кедах не выганяем, так? І таму на курсы не трэба записывацца, не трэба там нейкія анкеты запаўняць там. Таму дзверы заўсёды адчынены, хто хоча, той і прыходзіць. Добра, пра Глеба гавораць, пра такіх людзей, як Глеб, гавораць так, чым ён толькі не займаецца, і гэта робіць. Вот нездарма ж Глеб прынёс і паставіў тут на стале вось гэтыя кніжкі. Яны не проста так, таму што это вот такія прыгожыя кніжкі. Там вот так і напісана: Алеся Літвіноўская, Глеб Лабадзенко, складальнікі там, ці як тут правільна, аўтары.
Раскажы пра гэты накірунак сваёй дзейнасці. Гэта я прынёс паказаць, што апроч курсаў, якія заняткі адбыліся там і прайшлі, мы стараемся нашыя напрацоўкі пераўтвараць у нешта больш доўгатэрміновае. Найперш гэта сайт, куды выкладзены ўсе заняткі, а для аматараў больш традыцыйных формаў мы выдалі 2 падручнікі. Насамрэч у нас матэрыялаў ужо ёсць на 6 частак такой кнігі. Просто у нас няма грошай зноўку, каб эти 6 частак выдаць. Калі тут нас нейкія з нашай IT-краіны глядзяць айцішнікі, дык вы нам можете даць трошку грошай, мы выдадзім яшчэ 4 падручнікі і вашу фатаграфію там памясцім і напішам, што вы хорошыя людзі. Вось. І насамрэч гэта паўплывае, таму што гэтыя кнігі яны выйшлі даволі вялікімі накладамі. Першай часткі ўжо няма даўно ў продажы, хоць там больш за 3000 асобнікаў надрукавалі ці колькі. Другая частачка яшчэ трошку ёсць, можна знайсці яшчэ ў кнігарнях. Апроч гэтага я хочу паказаць, Зміцер прынёс новыя кнігі, якія літаральна пахнуць цёпленькія, толькі што выйшлі з друку. Гэта серыя без цэнзуры, якую мы ўжо 5 гадоў з выдавецтвам Медыял рэалізуем. Это кніга Ларысы Геніюш, дзіцячыя вершы. Унук Ларысы Геніюш перадаў мне лісты, якія яна яму з братам пісала, таму што яны жылі ў Беластоку, яна ў Зэльве, бачыліся раз у год толькі максімум. І гэтыя лісты все аздобленыя малюнкамі аўтаркі. Вот это малюнкі Ларысы Геніюш, якія друкуюцца ўпершыню. Я пайшоў у архіў шукаць увогуле все дзіцячыя вершы Геніюш, і аказалася, што 52 вершы з тых, што я знайшоў, ніколі не друкаваліся. Вот яны сюды патрапілі. Это кніга Ларысы Геніюш, яе можна знайсці, і гэта Сымон Музыка без цэнзуры. Зараз на каляды споўнілася 100 гадоў з дня выхаду Сымона Музыкі. Колас тут даваў прыкурыць усім. Цытата: і ляхам, і маскалям. І гэта ўсё яму выкраслілі. Пакінулі просто такую прыгожую гісторыю. А тут быў твор з геапалітычным кантэкстам. Прычым, чытаеш сёння, напісаны ён 100 гадоў таму. Нібыта Колас учора яго пісаў гэты твор. На жаль, это наш беларускі дзень сурка. Паглядзеўшы перамовы Лукашэнкі і Пуціна. Наш беларускі дзень сурка. Прашло 100 гадоў, нічога не памянялася. Як пісаў Колас там пра тое, што мы паміж двух дзяржаў знаходзімся, так мы сёння і тыя ж пытанні маем. Гэтыя кнігі можна набыць і в Акадэм-кнізе, у краме Сімбальбай з дастаўкай па ўсім свеце, у краме Мой модны кут, так што я заклікаю вас фантастычна цікавыя кнігі. Сын Коласа у нас ужо прэзентаваў яе на курсах, а унук Ларысы Геніюш у лютым прыедзе ў Менск, каб таксама прэзентаваць. Я так разумею, што зараз падстава ўсім не толькі пайсці купіць эту кнігу, але яшчэ і на курсы запісацца, каб хаця бы сустрэцца з такімі вядомымі людзьмі. Канечне, таму што я думаю, што з многімі людзьмі вы больш нідзе не сустрэнецеся. Таму што, умоўна кажучы, Міхась Геніюш, ён жыве ў Беластоку, ён за апошнія 10 гадоў у Беларусі 2 разы толькі быў. Так атрымалася. І ён прыедзе сюды на дзень, на 2. Дзе вы яшчэ яго калі паслухаеце, як ён унук Геніюш будзе яе ўспамінаць. Так што я, канешне, заклікаю прыходзіць. Калі ўжо такую крыху падводзіць рысу пад размовай пра моўныя курсы, Глеб, ўсё ж такі, я ведаю, што ты вельмі пазітыўны чалавек, што ў цябе стакан заўсёды нават больш, чым напалову поўны, ніколі пустым не бывае, у добрым сэнсе гэтага слова. Тым не менш, я часам чытаю, натыкаюся на каментары ў сацыяльных сетках пра тое, што беларуская мёртвая мова, ці памірае, ці ўжо ўсё, навошта то і гаварыць. Калі ласка, недаўная спрэчка Матолькі з этим вырабніком мэблі з Брэста, Воронов, Воронцов. Навошта рэкламаваць такіх, скажыце мне зараз? Я пра гэта. Курсы, гледзячы на тых людзей, якія прыходзяць на курсы, якімі пачуццямі адносна мовы ты пераконваешся? Пра розныя каментары розных людзей. На кожны раток не накінеш платок. Я, напрыклад, для сябе пастанавіў так. Не зважаць на меркаванні тых людзей, якія для мяне не важныя, якіх я не паважаю. То есть, калі нейкі дурань, якога я загадзя не паважаю, як этого вытворцу, што там пачаў эту ахінею пісаць, мне, ў прынцыпе, не важна яго меркаванне. Кожны чалавек мае права на сваё меркаванне. Хай ён піша, што хоча, а я буду вырашаць, каго мне любіць, каго мне паважаць, каго мне слухаць. У мяне абсалютна пазітыўнае меркаванне, таму што многія, разумееце, беларуская мова дзеля беларускай мовы гэта дурка, гэта просто абсурд. І я заўсёды кажу это на курсах. Мы сабраліся тут не для таго, каб сама мэта вывучыць беларускую мову. Беларуская мова, яна дае ключ да гісторыі, да літаратуры, да мастацтва, да культуры ў цэлым. У мяне 15 гадоў у хаце тэлевізара няма. Таму што я столькі цікавага ў сваё жыццё запусціў
калі запусціў туды беларускую мову, што на тэлевізор у мяне ў прынцыпе няма часу. Калі мне трэба нейкія цікавыя праграмы па Белсаце паглядзець, то это можна онлайн у інтэрнэце зрабіць. А тэлевізор, дзеці малыя ў нас гадуюцца, сказал, ніякага тэлевізора ў хаце быць не павінна. Вы што? Таму што беларуская мова гэта вот это як тэлевізор. А нашыя курсы я бы параўнаў, ведаеце, вот, напрыклад, з аўташколай я бы параўнаў, так? Вось у прынцыпе ж можна як-небудзь ездзіць, да? Ну вот я што там руліць дзве педалі, што там ездзіць, да? Але калі ты хочаш больш-менш як бы штосьці арыентавацца, то ты ідзеш в аўташколу. І нашы курсы гэта такая аўташкола, толькі з беларускай мовай. То есть ты прыходзь і ў прынцыпе, ну, амаль любога чалавека можна навучыць кіраваць машынай. І амаль любого чалавека можна навучыць шпарыць па-беларуску. Абсалютна. То есть вот калі вот вы скажыце сабе на пытанне, я бы навучыўся кіраваць машынай, да? Ну 90% людзей скажа, што так. Ну ёсць людзі, которые скажуць, не, я ніколі ў жыцці. Вот так і з беларускай мовай. Гэта не складаней, чым кіраваць аўтамабілем. Будем спадзявацца, што вот усе 90%, якія могуць кіраваць аўтамабілем, также паставяцца і да вывучэння беларускай мовы. На завяршэнне, Глеб, яшчэ адзін аспект тваёй дзейнасці. Ты нават вожыка атрымаў за помнік Тадэушу Касцюшку. Сур'ёзна? Не? Я не чуў такога. Да? Ну, можа быць, я там нешта... Не, там былі нейкія ўзнагароджанні. Я просто шчыра кажу, так не люблю этой пафосныя нейкія дыпломы. Мне все дыпломы, што мне давалі, яны у меня на антресолях складзены. Ну, ёсць же людзі, которые все сцены абвешваюць дыпломамі. Я не, напрыклад. Я адзін дыплом у сваім жыцці павесіў на сцяну. Эту прэмію Васіля Быкова. Вот это тое, што мне было вельмі важна і прыемна, бо да мяне я атрымліваў Рыгор Барадулін, Ніл Гілевіч, Павел Северынец, Владзімир Арлоў, Левон Вольскі. Вот гэта мне было каласальна, канешне, прыемна. А так, як бы, ну, калі што штосьці робіш, ты ж не для прэміі это робіш. Не пра дыпломы ў дадзеным выпадку, а пра планы. Вот ўсё ж такі помнік пастаўлены. Ніхто не верыў, што гэта можна будзе зрабіць. Ты зрабіў. Можа быць, зараз яшчэ што-нибудь у гэтым жа ж накірунку такое, вот ніхто не верыў, а Лабадзенка сабе ўжо запланаваў. Ну, бачце, думаў пра помнік Каліноўскаму, ну тут гарачыя дэбаты пачаліся, хто быў Каліноўскі і гэтак далей. Ёсць пэўная задума. Зараз мы перамаўляемся з Вушацкім райвыканкамам. Рэч у тым, што гэты год 95-годдзя Васіля Быкова будзе адзначацца. І падчас сустрэчы ва Ўшачах з мясцовымі ўладамі я прапанаваў як бы такую ідэю па прыкладзе Глыбокага, дзе да дажынак ушанавалі ўсіх слаўных ураджэнцаў Глыбоччыны, зрабіць ва Ўшачах нешта падобнае, таму што Ушацкая земля, ну вот уявіце, на некалькіх там квадратных кіламетрах нарадзіўся Барадулін, Быкаў, Броўка, Еўдакія Лось там, ну а калі толькі пісьменнікаў узяць, а ёсць жа яшчэ не толькі пісьменнікі. І вот зараз мы гаворым, напрыклад, каб да гэтага 95-годдзя Быкова магчыма ва Ўшачах паставіць бюст Васіля Быкова ў цэнтральным парку. Я прапаную адразу рабіць і бюст Рыгора Барадуліна, таму што навошта чакаць нейкіх дат? Быкаў і Барадулін гэта былі сябры, яны нарадзіліся побач, яны ўсё жыццё сябравалі. Давайце іх разам як бы ўшануем. І вось як толькі я атрымаю пацверджанне, што гэты працэс з папяровага пункту гледжання рухаецца, што як бы дакладна гэта можна рабіць, то тады я абвешчу збор сродкаў, мы зноўку зможам зрабіць добрую справу. Ну, такім чынам ты зараз там не кажаш, што з аднаго боку, да мы ўсё зробім, мы прарвёмся, давайте уже, хлопцы, сабірайцеся. Ці там не, ай, не, нешта вот не ведаю, не атрымаецца. То есть рэалістычны такі падыход. Ну, канечне, ведаеце, кожная справа, калі ты просіш людзей штосьці скінуцца ці памагчы, гэта каласальная адказнасць. І калі вось я ўяўляю, што там на помнік Касцюшку 700 там з нечым чалавек скінуліся. І вот я страшна мне падумаць, а калі б не атрымалася. Вот што б я рабіў, калі б не атрымалася. Не толькі ў плане грошах, а як бы я ўвогуле вот людзям бы глядзеў у вочы, калі б не атрымалася там, так? І таму тут, бачыце, побач з запалам і з нейкай энергіяй канечне павінна быць рэалістычны погляд на рэчы. І трэба рабіць тое, што можна у тых умовах, у якіх мы ёсць. Дзякуй вялікі. Глеб Лабадзенка, заснавальнік курсаў «Мова на нова», выдавец вось такіх выдатных кніжак, усталёўшчык помнікаў і бюстаў. Ввогуле хорошы чалавек, мой даўні сябра. Таму, як сябра і вам, сябры, раю абавязкова запішыцеся на курсы «Мова на нова». Там Глеб з вами зробіць вот так. Вось так. Да. Глеб Лабадзенка, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.